Давидко Владислава. Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Равнение на государственный флаг. Добрый день усім аматорам беларускага футбола. Вітаємо вас у Лідзі на стадыёне Старт, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку матча другога тура Максайм першай лігі паміж мясцовай Лідай і футбольным клубам Астравец. Будзем глядзець мы за гэтым цікавым супрацьстаяннем. Гэта не толькі дэрбі Гродзенскай вобласці, але і матч, які мае многа асабістых перакрыжаванняў. Але пра гэта падчас гульні, а пакуль будзем глядзець за тым, як футбалісты, арбітры і заўзятры рыхтуюцца да гэтай сустрэчы. Рыхтуемся мы да пачатку сустрэчы. Віталь Палтаржыцкі, галоўны рэферы з чэрвеня, ужо трымае мяч у сваіх руках. Расстаўляюцца каманды па полі, пакуль што пераапранаюцца, і мы будзем хутка сачыць за футболам. Адразу скажам пра судзейскую брыгаду, яна ў нас інтэррэгіянальная. Узначальвае яе, як мы ўжо казалі, Віталь Палтаржыцкі, ён прадстаўляе чэрвень. Яго асістэнты ў полі Андрэй Пугач, Хойнікі, Андрэй Садлоўскі, горад Гомель, чацвёрты арбітр Александр Александрович, ён прадстаўляе горад Ліда,
і інспектор сустрэчы Дмітрый Доля, горад Гродна. Вось такая у нас судзейская брыгада сёння працуе на гульні, пакуль што настройваюцца каманды на гэты матч, і будзем мы з цікаўнасцю сачыць за падзеямі сённяшняй сустрэчы. Скажем про тое, што адбывалася ў першым туры. Астравец на сваім полі вельмі ўпэўнена перамог Мінск-2, 4-1 быў зафіксаваны лік у той сустрэчы. Ну а ліда ў драматычным матчы адкрыцця Макслайн першай лігі гэтага сезона, 35-га, дарэчы, чэмпіянату у другім па моцы дывізіёне, саступіла ўсё ж такі пінскай валне 2-3. У тым матчы быў зафіксаваны лік, прайгравалі мясцовыя футбалісты 0-2, здолелі адгуляцца, але на 90 плюс 4-й хвіліне прапусцілі вырашальны гол. Што тычыцца складаў каманд, то пагаворым мы пра іх ужо пасля стартавага свістку, які толькі што даў да гэтай гульні Віталь Палтаржыцкі. Адбылася перад матчам невялічкая цырымонія адкрыцця, бо ўсё ж такі гэта першы хатні матч для гаспадароў у гэтым сезоне. Некалькі словаў сказаў загадчык лідскага райвыканкама, і галоўнае, што пажадаў футбалістам абысціся і сёння, і падчас сезона без пашкоджанняў, але ж скажам мы з вами, што у астраўцы гэтага зрабіць ужо не атрымалася. У першым туры поля раней за ўсіх пакінуў Захар Кандратович ужо на 10-й хвіліне, і сёння паўабаронца знаходзіцца па-за заяўкай. Гучыць свісток арбітра, выходзіць мяч па-за межы поля, і гэта аут на карысць астраўца. Ну а мы хуценька будзем звяртацца да складаў каманд. Пачнем з гаспадароў. Футбольны клуб «Ліда» і наступны стартавы склад. Галкіпер Яўген Грэмза, нумар 25. У абароне сёння злева направа, калі казаць, будуць дзейнічаць пэўныя футбалісты. Под 8 номером Арсений Галушка, номер 22 Владимир Манаев, номер 3 Антон Лазаров, номер 7 Азам Раджабов. Над ими пара опорных паўабаронцаў, 13 Яўген Карпович. І вось першы момант у Ліды ўзнікае, але ж не карыстаюцца ім гаспадары вельмі актыўна. Лічане пачынаюць гэты матч і нават не даюць нам поразмаўляць пра склады. Пакуль ёсць пауза на вуглавы, скажем, што другі апорны паўабаронцы гэта Марат Васількевіч, яго нумар на цішотцы 17, над імі тройка, 23 Тіта Арджей Йормі, нумар 21 Александр Бурнос і нумар 11 Даніл Куцыпаў. Пакуль што ідзе ў нас падача, на падборы лічане дзейнічаюць, але ж вымушаныя другім тэмпам распачынаць гэтую атаку. Астравец добра зоны перакрывае, і пераходзіць каманда з поўначы вобласці у свой наступ. Ну а мы скончым гаворку пра склад Ліды. Яе нападаючым пад 9 нумарам сёння дзейнічае Роман Грыбоўскі. Расстаноўка каманды Алексея Добравольскага 4-2-3-1. І вось агучылі мы таксама і галоўнага трэнера, і таму будзем звяртацца да астраўца. Футбольны клуб «Астравец», яго галоўны трэнер Юрый Каратай, і наступны стартавы склад. Галкіпер Артём Белы пад першым нумарам, ён сёння дзейнічае. У абароне 3 Вадим Дак, 23 Юрый Воловик, 20 Герман Жернасек, 19 Александр Конеў. Над імі апорны паўабаронца 8 Александр Бакіноўскі, яму будуць дапамагаць вышэй 4 футбалісты, 11 Ясін Бара, 9 Дзяніс Хвастович, под 10 нумарам сёння дзейнічае Ягор Сямёнаў, і под нумарам 15 Іван Таўкачоў, і адзіны форвард, такі вось наканечнік астраўца, гэта Владзіслаў Яцкевіч, нумар 29. Расстаноўка 4-1-4-1. Вось такія стартавыя склады ў нашым сённяшнім матчы. Ну, пакуль што бачым мы, што па сутнасці Ліда не выпускае суперніка са сваёй паловы поля вельмі актыўна. Пачынаюць гаспадары гэтую гульню, каб, падаецца, не паўтарыць сцэнар сустрэчы ў Пінску, калі Ліда першай двойчы прапусціла і вымушаная была гэты гандыкап неяк адыгрываць.
сыходзіць мяч па-за межы поля, будзе Артём Белы уводзіць мяч у гульню. Да рэчы, казалі мы пра гісторыі перакрыжавання. І вось галкіпер Астраўца гэта адзін з тых футбалістаў, якія маюць добрую сваю гісторыю ў лідзе. 2 сезоны Артём праводзіў у гэтым горадзе, на гэтым стадыёне, абаронячы колеры ліды, і неаднаразова прызнаваўся лепшым гульцом матча, лепшым гульцом месяца, і, да рэчы, з'яўляўся у складзе ліды адным з найлепшых галкіпераў усёй нашай першай лігі. Трэба яшчэ сказаць, што калі зазірнуць у склад Астраўца, калі зазірнуць на пасаду трэнерскую, то там знойдзецца Юрый Владимирович Каратай, які з'яўляецца ураджэнцам горада Ліда, выхаванцам мясцовага футбола і чалавекам, які не толькі вялікую частку сваёй гульнявой, але і добрую частку сваёй трэнерскай кар'еры аддаў менавіта радзіме. Таму Юрый Каратай сёння гуляе на сваёй радзіме супраць роднага клуба, але ж у каментары клубнай прэс-службе казаў ён, што гэты матч для яго такі ж, як і ўсе астатнія, ніякай прынцыповасці і, магчыма, асабістага настрою для каманды на гэтую гульню у яго няма. Тым часам Астравец, здаецца, ператрымаўся гэты стартавы націск лідчан, хаця вось зараз спрабуюць падначаленыя Алексея Добровольскага нешта стварыць каля варот белага, не атрымліваецца, і зараз на палове поля сваёй валодаюць лідчане мячом. Раджабаў дае наперад, гэта Арсеній Галушка, футбаліст, які ў апошнім сезоне бараніў колеры жодзінскага Торпеда Белаз-2 і ўзімку стаў футбалістам ліды. Галушка прорываецца наперад. Супраць яго Александр Бакіноўскі, вельмі добра дзейнічае апорны паўабаронца Астраўца. Зараз дапамагае яму Іван Таўкачоў. Таўкачоў мяч прытрымлівае, скідае на Конева, і той не вельмі ўдала спрабуе перавесці мяч далей, магчыма, па-за межы поля, але ні тое, ні пас на партнёра у яго не атрымліваецца. А от на карысць Астраўца, да рэчы, у нас з вами будзе выконвацца, і будзем мы сачыць за пачаткам атакі гасцей. Тым часам нагадаем, што тытульны партнёр першай лігі, букмекерская кампанія Макслайн, прапануе сваім гульцам цікавы бонус, 22 рахункі на кожнае 22% на кожнае папаўненне рахунку, але, шаноўнае гаспадарства, як заўсёды скажам мы, што азартныя гульні, стаўкі гэта справа кожнага, і гэта проста у нас як інфармацыйная даведка. Тым часам Ліда зноў жа ў атацы, Йормі добра перавёў мяч на супрацьлеглы край, але ж не атрымалася хутка давесці мяч да нападаючых. Вось толькі зараз Грыбоўскі сустракаецца з мячом, аддае перадачу пяткай, Галушка, але ж занадта многа дзеянняў з мячом атрымалася, спіной прыняў мяч 8-й нумар Ліды, і вось зараз Астравец у сваю атаку пераходзіць, Сямёнаў, перавод на Ясіна Бара, сустракаецца з мячом мараканец, які мае добры вопыт выступаў у першай лізе, гуляў ён за віцебскім Макслайн, а таксама прымаў удзел у Вінлайн Медіа лізе, дзе быў гульцом Д-медіа. Але вырашыў Ясін працягнуць усё ж такі прафесійную кар'еру і абраў напрамкам працягу Астравец. Чуем мы падтрымку гасцявых заўзятараў, якіх, дарэчы, такое пачуццё чуваць гучней, чым аматараў футбола з Ліды. І рыхтуецца у нас вуглавы каля варот Яўгена Грэмзы, першы вуглавы зарабляе Астравец у гэтым матчы, і будзем глядзець мы за тым, як Ягор Сямёнаў, капітан зялёна-белых, будзе гэты стандарт выконваць. Адпраўляецца мяч нізам у штрафную, за Астраўцом падбор, спроба другім тэмпам ад Юрыя Валовіка направіць мяч у штрафную, не атрымліваецца, і вось зараз вопытнейшы абаронца вымушаны адпрацоўваць эпізод да канца. Быў гэта нават не Валовік, быў гэта Бара, а Валовік стаў аўтарам, адрасатам перадачы.
Ну а Ліда гэту перадачу перахапіла, ляціць яна ў сваю атаку, добрая падача, але ж даходзіць мяч да Ёрмі не ў лепшай пазіцыі, той далей гуляе на Романа Грыбоўскага, і Грыбоўскі прабівае па варотах, але робіць гэта няўдала. Зноў жа Артём Белы будзе пачынаць мяч ад сваіх варот, і пакуль такое пачуццё, што лідскія футбалісты вельмі хочуць сваіх аматараў парадаваць забітым голам, моцна ціснуць на суперніка, ну а Астравец, такое пачуццё, першыя хвіліны адаптуецца да газона, адаптуецца пасля пераезду. Ну а мы з вами скажам, што наш матч з'яўляецца чацвёртым у сённяшнім гульнявым дні. І адзначым мы, што сёння два матчы ўжо скончыліся. Слонім быў мацнейшы за Гомель 2, 1-0. У той сустрэчы быў зафіксаваны канчатковы лік. І, дарэчы, што цікава, у каманды Сергея Падрэцкага пасля двух тураў максімальныя 6 пунктаў. Ніхто не чакаў такога пачатку сезона ад Слоніма, але вось так. Тым часам Сямёнаў прабівае па варотах, але Грэм за мяч у рукі забірае. Ну а Мінск-2 на апошніх хвілінах саступіў Воршы 0-1 у тым супрацьстаянні на карысць гасцей, і працягваецца у нас яшчэ адзін матч сённяшняга дня. Гомельскі Лакаматыў, прапусціўшы першым, здолеў двойчы забіць у вароты пінскай валны. Прыкладна хвіліна гульні там ужо ідзе 58-я. І вось так піншукі рызыкуюць атрымаць супрацьлеглы сцэнар матча супраць Ліды. Гучыць свісток арбітра, патрапіў мяч у руку Вадзіму Даку, і небяспечны стандарт каля варот Артёма Белага прызначае арбітр з Чэрвеня. Будзем глядзець мы за гэтай спробай футбалістаў Ліды і зафіксуем першы патэнцыйна галявы эпізод. Патэнцыйна галявы стандарт усё ж таки быў каля варот Белага і вуглавы, але ж вельмі небяспечны штрафны зараз атрымлівае Ліда. І што цікава, паназіраць за пазіцыяй Арсенія Галушка. Нібыта хакеіст пайшоў ён у Брамніцкую прыкрываць агляд галкіперу, і гэта будзе спроба вось так астравецкага брамніка перахітрыць, але белы іншы вугал абірае, змяшчаецца для таго, каб мурок пераставіць як патрэбна, і будзем глядзець за ударом Раджабова, і Артём Белы ратуе Астравец. Вось так зараз Азам Раджабаў быў блізкі да забітага гола, але галкіпер сказаў сваё гучнае не, і вуглавы для Ліды. Яшчэ адзін стандарт, Арсеній Галушка каля мяча, і рыхтуецца у нас былы дублёр жодзінскага Тарпеда Белас выканаць падачу. Дарэчы, зраўнівае лік Вална у гасцявым супрацьстаянні з Лакаматывам 2-2 у тым матчы усталяваўся у нас лік. Кароткая перадача на Раджабова. Раджабаў вяртае на Галушка, той падае, скідка далей, але ж тут ужо астравецкія абаронцы адпрацоўваюць на 100% эпізод і не дазваляюць суперніку прабіць. Выносяць мяч па-за межы поля на палову поля Ліды, і цяпер хатняя каманда вымушана пачынаць усё спачатку. Разгортвае Ліда хутка сваю атаку. Меў зараз добры падыход адзін з нападаючых, і Артём Белы мяч у рукі забірае пасля падачы ад Галушка. Ну а патэнцыйную небяспеку для варот астравца нёс Александр Бурнос, адзін з, скажем так, ветэранаў лідскага футбола. «26 гадоў гэтаму футбалісту, і яго імя на 100% асацыюецца з Лідай. Вось зараз Владзіслаў Яцкевіч таксама спрабаваў
хутенька дабегчы да варот суперніка, але Яўген Грэмза, як і Артём Белы, пакуль што вельмі надзейны. Ліда на сваёй палове поля мячом валодае. Гэта Антон Лазараў. Аддае ён перадачу на партнёра. Манаеў. Няўдалая перадача наперад, перахоп ад астраўца, Іван Толкачоў. І вось герой апошняй сустрэчы супраць Мінска-2 зараз цягне мяч у штрафную, спрабуе падаць, але Азам Раджабаў перагуляў Толкачова, няўдала адправіў мяч наперад. Конеў. Падача ў бок Ясіна Бара не праходзіць, і Ціта Арджэй Йормі паскараецца па фланзе, але ж выпускае ўсё ж такі мяч па-за межы поля. Не паспеў Йормі да гэтага мяча пры ўсіх яго хуткасных якасцях, і будзем глядзець мы за укідам мяча з-па-за межаў поля. Зарабіў астравец аут на сваю карысць, моцны закід у бок Яцкевіча. Яцкевіч мяч у гульні ўсё ж такі не захоўвае, і будзе Грэмза выконваць удар ад сваіх варот. Сочым далей за тым, што пабачым мы ў гэтым супрацьстаянні. Пакуль што вельмі актыўна пачала Ліда, па сутнасці нічога не даючы стварыць суперніку. Гучыць свісток парушэння правілаў з боку футбалістаў Астраўца. І Алексей Дабравольскі вельмі актыўна на броўцы нешта тлумачыць сваім хлопцам. Ну а мы будзем чакаць пачатку гэтай атакі ад Ліды і будзем глядзець за тым, як будзе разворачвацца наше супрацьстаянне. Пайшла перадача наперад. Рыхтуецца у нас такое пачуццё закід, але ж Владзіслаў Яцкевіч ловіць суперніка на памылцы. Аддае перадачу на Бакіноўскага. Бакіноўскі вымушаны на белага гуляць. Артём моцна наперад у барацьбу, і там Іван Толкачоў на падборы. Добра, гэты футбаліст, які зімой далучыўся да Астраўца, дзейнічае. І вось чым мы і хатнюю трыбуну загучалі барабаны. І цікавае і заўзятарскае супрацьстаянне нас з вами чакае на стадыёне «Старт». Каманды вельмі актыўна атрымаюць гульню, і заўзятары таксама правілы гэтыя падтрымліваюць. Толкачоў на Конева гуляе, Александр наперад, але ж Яўген Грэмза выходзіць з варот і мяч у рукі забірае. Няма сёння, дарэчы, у складзе Астраўца, акрамя Захара Кандратовіча, яшчэ і Владзіслава Белашевіча. Замест яго Дак сёння з'явіўся на профільнай пазіцыі. Ну а што тычыцца, дарэчы, яшчэ навін, то сёння, па сутнасці, з карабля на бал у заяўцы з'явіўся навічок зялёна-белых Міхась Піліпенка, малады расійскі паўабаронца, былы капітан моладзевай каманды «Спартака». Ну а тым часам Толкачоў прыбірае суперніка, але ж не атрымалася прабіць, і Яўген Грэмза разам з мячом вылятае па-за межы поля. Вуглавы у нас рыхтуецца другі падобны стандарт для Астраўца ў гэтым матчы, і будзем глядзець за тым, як Ягор Сямёнаў зноў жа будзе яго выконваць. Актывізавалася Тарсіда зялёна-белых, патрабуюць гол ад сваёй каманды. І Сямёнаў падае на далёкую стойку, прабівае. Хтосьці з яго партнёраў, быў гэта Юрый Валовік, але ж ідзе мяч вышэй за браму. Небяспечны эпізод каля валодання ў Грэмзы, але ж не прывёў ён да узяцця варот. Будзем глядзець далей. Рыхтуецца у нас галкіпер Лічан мяч у гульню ўвесці. Прыкладна 17-я хвіліна у нас з вами ідзе. Што тычыцца супрацьстаяння каманд у апошнім сезоне, то цікава, што у Лідзе мацнейшым быў Астравец, 1-0 тады госці выйгралі. Максім Лотыш адзіным голам з перадачы Ягора Сямёнава адзначыўся. Ну а у Астраўцы мацнейшымі былі таксама госці, футбольны клуб Ліда 2-0
Кирилл Ковалюк, Семен Заяц забілі. У тым матчы Астравец зараз меў добры падыход да варот суперніка, але ж не здолелі нападаючыя прабіць гэты мур з абаронцаў. Вось зараз удар моцны, але ідзе ён па-за межамі створу. Ляжыць на газоне Роман Грыбоўскі, новы футбаліст у складзе Ліды. Падпісанне у гэтае трансфернае вакно. І, дарэчы, Грыбоўскі з'яўляецца ці не самым вопытным прадстаўніком гэтага футбольнага клуба з Гродзенскай вобласці. Паспеў за сваю кар'еру гэты нападаючы пагуляць за Магілёўскі Дняпром, Азырскую Славію, футбольны клуб Нёман, Мінск, Мінскі Луч і Бабруйскую Белшыну. Вось такі ў нас статусны футбаліст, які не знайшоў сабе прапіску ў вышэйшым дывізіёне. Вось зараз Арсеній Галушка з мячом. Грыбоўскі адкрываецца пад перадачу, але Галушка абірае іншы шлях працягу атакі. Карповіч на Йорме гуляе. Юрый Воловик блокуе падачу. Йорме зноў жа на падборы. Карповіч. Йорме. І не атрымліваецца ў Тітар. Добрая перадача, але ж захоўваецца мяч за Лідай. І будзем глядзець мы за яшчэ адным стандартам. Разбіваецца пакуль што ў нас гульня на эпізоды. Такое пачуццё. Але ж даволі дынамічна глядзіцца гэты матч. Ліда пакуль што больш валодае ініцыятывай. Ліда пакуль што такое пачуццё імкнецца забіць, але ж астраўцу галоўнае гэты ціск вытрымаць. І галоўнай цікавасці мы будзем назіраць ужо ў другім тайме, ведаючы, як і адныя, як і іншыя могуць бегчы, могуць забіваць, і таму чакаем мы цікавага супрацьстаяння. Тым часам падача ў штрафную, даходзіць да Галушкі, Арсеній прабівае, але ж лёгкая здабыча для Артёма Белага гэты мяч. Грыбоўскі спрабуе не даць галкіперу дакладна яго вынесці, і перагулялі Лазараў і Манаеў. Владислава Яцкевіча, зноў жа Галушка, ці не самы актыўны футбаліст у складзе Ліды ў першым тайме, але ж перахапілі астраўчане гэтую перадачу. Адказны перахоп ад Ліды, і Роман Грыбоўскі на пазіцыі крайняга форварда зараз апынуўся. Вось так па ўсёй сваёй зоне адказнасці дзейнічае нападаючы, не прывязваецца конкретно да ролі цэнтр-форварда і дапамагае камандзе і ў цэнтры, і па краях. Ну а тым часам Астравец спрабуе контратаку разгарнуць. Далёкая перадача ў бок Яцкевіча, але не спрабаваў, не здолеў гэтую спробу Владислав перавесці ў эпізод. Перагуляў яго Антон Лазараў, расійскі абаронца Ліды, які ўжо, дарэчы, не першы сезон гуляе у складзе каманды з Гродзенскай вобласці. Гучыць свісток арбітра. Выйшаў мяч па-за межы поля, і гэта аут на карысць страўца. Нават не аут, нават штрафны прызначаюць суддзі. Было парушэнне правілаў, і на гэта парушэнне адрэагаваў, дарэчы, адразу не галоўны рэферы, а яго асістэнт. Падказаў ён Віталю Полтаржыцкаму, што лідскі футбаліст не па правілах згуляў. Тым часам Ліда зноў жа мячом валодае, спрабуюць яны левым краем разгарнуць атаку. Тут Раджабаў, тут жа і Галушка. І зараз памыліўся ў перадачы Азам Раджабаў. Арсеній Галушка ўжо ў іншай зоне знаходзіўся. І спроба цяпер ужо праз Бурноса разгуляць. Але ж і гэтая спроба сканчваецца нічым, бо страхуюць сваю каманду астравецкія абаронцы. Выносіць мяч па-за межы поля, і адпрацаваў зараз у абароне Герман Жырнасек, малады абаронца са структуры футбольнага клуба Мінск, і нават не ў аут, нават на вуглавы вынес ён мяч, і Арсеній Галушка будзе выконваць стандарт ад вуглавога сцяжка. Паглядзім мы за ім у выкананні выхаванца жодзінскага футбола.
Подача. Удар по воротах и 1-0. Залятає м'яч все ж таки у ворота Островца. Ліда відкриває все ж таки лік у гэтым матче. Тиф привел до стандарта, стандарт привел до помилки, помилка оборонцев привела до гола. Вот так все просто. Поглядим за повтором эпизода. Подача у штрафную. Вот такая легкая скидка, добивание. И тут Антон Лазаров сдается. Открывая лік у гэтым матче, Ліда выходит наперад. Будем глядеть, хто ж все ж таки буде агучены аўтарам гола, але ж падалося мне, што менавіта ад нагі Лазарова мяч пайшоў у ворота Артёма Белага. Нічога тут уже голкіпер не мог зрабіць, не доглядели оборонцы, и 1-0 у нас открывает лік гаспадары поля. Семёнов. И все ж таки агучивает, что Евген Карпович у нас забил гол на 24-й, на 25-й хвилине, а Антон Лазаров знаходзіўся там каля эпизода, и нібыта Гонсало Игуаин у лепшыя гады ў Ювентусе дапамагаў адцягваць увагу абаронцаў Астраўца. 1-0 у нашым матчы, адкрыты лік, і тым цікавей будзе паглядзець за тым, што будзе прадпрымаць у гэтай сітуацыі Астравец. До речі, казали мы уже про гісторыю супрацьстаяння гэтых команд у апошнім сезоне. И скажем мы с вами, что ніколі у гісторыі супрацьстаяння не забивали обедзве команды, тому сёння можа быць гістарычны момант. У 2022 Астравец дома перамог Ліду 4-0 у гостях. Нічыя 0-0 была зафіксавана. У 2023 у Астраўцы гаспадары былі мацнейшыя 1-0, у Лідзе таксама гаспадары былі мацнейшыя з лікам 4-0, і пра апошні сезон мы з вами ўжо казалі. 0-2 Ліда перамагла ў Астраўцы, і 1-0 Астравец быў мацнейшы ў Лідзе. Пакуль што ў нас 1-0, і калі сёння Астравец здолее забіць, гэтае супрацьстаянне будзе мець сапраўды гістарычную афарбоўку матча, калі здолелі забіць абедзве каманды Грэмза. Але ж пакуль у Ліды больш было падыходаў, больш было эпізодаў, і все ж таки трэба сказаць, што нагулялі на свой гол футбалісты у блакітных цішотках, футбалісты хатняй каманды. І будем глядзець мы за тым, што будзе адбывацца далей. Рыхтуецца голкіпер Евген Грэмза увесці мяч у гульню. Моцная перадача наперад, але ж адпрацоўваюць абаронцы Астраўца ў эпізодзе. Закід на нападаючага і парушэнне правил з боку Владимира Манаева. Бяжыць, да, абаронцы Ліды Віталь Палтаржыцкі, і такое пачуццё кажа, што наступнае парушэнне будзе для яго пакараннем жоўтай карткі. Да рэчы, што тычыцца пераходаў, што тычыцца падпісанняў, то у Ліды ёсць вялікі значны трансфер, але ж трансфер у трэнерскі штаб далучыўся да каманды выхаванец мясцовай школы, славуты наш у мінулым футбаліст, а потым і добры трэнер, які паспеў папрацаваць і ў вышэйшым дывізіёне, Александр Юрэвіч, і сваім вопытам ён Алексею Добравольскаму вельмі можа дапамагчы. Ну а зараз закід ад Ліды з-па-за межаў поля, яшчэ адзін аут, цяпер ужо Роман Грыбоўскі будзе яго выконваць. Перадача на Куцапалава, Куцапалаў, Грыбоўскі. Спробаў у цэнтр мяч перавесці, але ж нічога не выцягваюць з гэтай спробы футбалісты Ліды. Йормі прытрымлівае мяч, аддае перадачу на партнёра, гэта Даніл Куцапалаў. І цяпер ужо Астравец спрабуе выйсці ў сваю контратаку, але ж і ў іх гэтага не атрымліваецца. Яшчэ одна подача ад Йормі ў бок Галушка. Выйграюць паветра абаронцы Астраўца. Зараз трэба і падбор выйграваць. Галушка
кидае на Грыбоўскага, той далей на Раджабова, але ж выбіваюць мяч у бок Артёма Белага, і галкіпер Астраўца мяч у рукі забірае. Распачынае белы атаку сваёй каманды праз бліжэйшага да сябе абаронцу. І будзем глядзець мы за тым, што далей нам каманды прадэманструюць. Дарэчы, цікавейшы матч у нас адбываецца ў Гомлі 3-3 у супрацьстаянні Лакаматыва і Валны. Добра падказваюць нам у каментарах нашай трансляцыі. І сочым мы далей за тым, што будзе адбывацца. Бліжэй да перапынку паразмаўляем мы з вами пра тых, хто знаходзіцца на лаўках запасных, но пакуль будзем глядзець за тым, як Дзяніс Хвастовіч арганізуе атаку сваёй каманды. Даў ён перадачу на Конева, Конев далей на Таўкачова, Таўкачоў і спатыкнуўся аб мяч, згубіў яго, і Ліда ў сваю атаку пераходзіць. Моцная перадача ў бок Грыбоўскага, Грыбоўскі на мячы, пракидывае ён праз ногі абаронцу, прорываецца, праходзіць аднаго, другога, трэцяга, прабівае, але такое пачуццё трапляе ў партнёра па камандзе Йормі. Наступны тэмп лідскай атакі, падача ад Йормі, чапляецца Бурнос за мяч. Удар здалёк, белы ратуе, што робіцца зараз каля варот Астраўца. І такое пачуццё, што не адаптаваліся да гэтай пары футболісты ў зялёных цішотках да гульні. І у нас з вами аут. Ніякага стандарта не прызначыў пасля кантакта абаронца Астраўца з Бурносам Віталь Палтаржыцкі. Дакладнае рашэнне арбітраў, на нашу думку. І пакуль Ліда спрабуе стварыць небяспеку каля варот Астраўца, але Артём Белы мяч у рукі забірае, ратуе сваю каманду і рыхтуецца увесці мяч у гульню. Моцны закід ад галкіпера Астраўца. І няўдалая скідка ад кагосьці з нападачых, быў гэта, здаецца, Яцкевіч. І яшчэ адна спроба Ліды. Цяпер ужо праз Даніла Куцыпалова, праз гэты закід, дайсці да штрафной супернікаў, але ж белы надзейна выходзіць, забірае мяч у рукі і нівелюе гэтую небяспеку. 32-га хвіліна у нас з вами ідзе, пакуль што Ліда мацнейшая з лікам 1-0. І, дарэчы, пасля некалькіх момантаў на пачатку сустрэчы Астравец па тутнасці нічога нам і не дэманструе. Спрабуюць падначаленыя Юрыя Каратая зараз у сваю атаку выйсці Бакіноўскі супраць Галушка і зарабляе аут у гэтай барацьбе. 8-й нумар Астраўца, Сямёнаў супраць Куцыпалова, дапамагае яму Яцкевіч, вось так на фінце прыбірае суперніка, зноў жа Бакіноўскі, Конеў ніжэй вымушаны пад прэсінгам гуляць. 19 нумар Астраўца, перавод ад Жарнасека, але ж гэты перавод перахапляе Цітарджа Йормі, супраць яго Дзяніс Хвастовіч. І будзем глядзець мы за атакай Ліда. Раджабаў прытрымлівае мяч азам, пераводзіць на Йормі і сустракаецца ўсё ж такі з мячом ліберэц. Зноў жа перадача ніжэй, цяпер Васількевіч з мячом сустракаецца і Роман Грыбоўскі спрабаваў прорвацца, збіў з ног суперніка і зарабіў жоўтую картку на палове поля Астраўца. Фол такі вось непатрэбны і стандарт зарабляюць госці. Ці не першая жоўтая картка ў нашым матчы дэманструецца Роману Грыбоўскаму. Вось так спрабаваў зрабіць як лепш вопытны нападаючы, а атрымалася не вельмі. У Гомлі пакуль што трымаецца лік 3-3. Для тых, хто сочыць нашу трансляцыю, але ж цікавіцца падзеямі
паралельнай сустрэчы. І зноў жа Йормі. Спрабуе пракінуць наперад, але там Юрый Воловік. Сустракаецца з мячом 23 нумар, спрабуе працягнуць. І сыходзіць у нас мяч па-за межы поля. Аут на карысць Ліды. Памыляецца Йормі пад прэсінгам супернікаў. Астравец у сваёй атакі. Таўкачоў. Таўкачоў! Але занадта далёка мяч адпусціў. І Даніл Куцыпалаў перахапіў гэты самы мяч. Ліда пераходзіць у контрвыпад. Закід наперад на Бурноса. Супраць яго Герман Жарнасек. Жарнасек пазіцыю прайграе. Бурнос, перадача ў цэнтр на Грыбоўскага, але не праходзіць. Страхуе партнёра Вадзім Дак і выбівае гэты мяч на вуглавы. Яшчэ адзін стандарт для Ліды. Арсеній Галушка рыхтуецца яго выканаць. І будзем глядзець мы за выкананнем вуглавога. Дарэчы, што цікава, ад Данілы Куцыпалава мяняюцца выканаўцы ў Ліды. Галушка ўжо на сваю карысць занёс перад галявую перадачу. Яшчэ адзін момант для Ліды, але ж ідзе мяч вышэй за браму. І цяпер вось Даніл Куцыпалаў будзе ствараць у нас небяспеку з вугла поля. І вось так першай спробай ледзь не давёў лік да 2-0. Добрая перадача, добры удар. Але ж не скончылася справа на шчасце заўзятараў Астраўца тым, што мяч пайшоў па створы. Пайшоў ён вышэй і будзе Ліда распачынаць. Дарэчы, на сваёй палове поля змясціўся фокус гульні да варот Грэмзы. І, дарэчы, пакуль не бачым мы ў адрозненне ад апошняга матча атаку Астраўца, а бачым Александра Бурноса наперадзе. Супраць яго Дмітрый Туравец. І зноў жа вуглавы на карысць Ліды. Галушка мяч усталёўвае, ідзе туды ж і Даніл Куцыпалаў. І будзем глядзець мы, хто ж будзе выконваць стандарт. Усё ж такі Галушка. «37-я хвіліна» у нас з вами, дарэчы, на табло. Падача на далёкую стойку. Белы мяч здымае і адпраўляе бліжэй да сваіх абаронцаў. Яшчэ і парушаюцца правілы лідскімі футбалістамі. І Віталь Палтаржыцкі дэманструе тое, што галкіпер Астраўца павінен выканаць стандарт каля сваіх варот. І Арцём Белы моцнай перадачай адпраўляе мяч наперад, але ніхто з партнёраў з ім не сустрэўся. Выходзіць мяч па-за межы поля. Ціта Арджэй Йормі будзе гэты стандарт выконваць. І зараз Антон Лазараў з мячом сустракаецца пасля перадачы ад Владзіміра Манаева. Лазараў. Моцны закід у бок Грыбоўскага, але ж адпрацоўвае па ім Вадзім Дак. Йормі. Куцыпалаў. Падача. Галушка за мяч зачапіўся, але ж не здолеў прастрэліць, не здолеў падаць. Выпусціў мяч па-за межы поля. І гэта будзе удар ад варот Астраўца. Пакуль што на 100% у першую чаргу адпрацоўвае Ліда ў абароне. Свой гол каманда Алексея Добравольскага забіла. Спрабуе знайсці моманты для другога ўзяцця варот Арцёма Белага. Але ж пакуль як мінімум тое, што патрэбна ў першым тайме, Ліда і робіць. Раджабаў адгуляўся на Лазарова, не дазволіў Яцкевічу збегчы ў контратаку. Грэмза. Не вельмі часта мы, дарэчы, узгадваем прозвішча галкіпера Ліды апошнімі імгненнямі, апошнімі хвілінамі. І вось зараз Іван Таўкачоў з мячом сустракаецца, цягне яго ў цэнтр. Таўкачоў, перадача наперад. Яцкевіч разварочваецца, гуляе на
Хвастовіча. Дзяніс перадачу знаходзіць Толкачова, які адразу працягвае на Бакіноўскага. Бакіноўскі у барацьбе з Галушка. І няма тут парушэння правілаў. Галушка на 100% у гульнявым эпізодзе адбірае мяч, які выходзіць, дарэчы, па-за межы поля ад футбаліста Астраўца, і Арсеній Галушка аддае права выконваць стандарт аднаму са сваіх партнёраў. Гэта Азам Раджабаў. Моцны ўнёсак робіць 8-й нумар Ліды ў гульню сваёй каманды. Паспявае вяртацца ў абарону і выходзіць наперад. І, дарэчы, што цікава, гэта футбаліст 2003 года нараджэння, хаця па яго знешнасці, ну так і не скажаш. Вельмі падобны Галушка на Руслана Хадаркевіча, які зараз гуляе за футбольны клуб Мінска. У нас тут жорстка дзейнічае Карповіч і ляжыць на газоне Дзяніс Хвастовіч. Жорсткае сутыкненне, вялікі шанец для Астраўца, зарабляць яны стандарт. Ягор Сямёнаў каля мяча, але тут можа і той жа Барат рабіць, але не ідзе ён нават да футбольнага снарада, да кропкі, адкуль будзе выконвацца гэты штрафны. Сямёнаў такое пачуццё рыхтуе падачу, многа футбалістаў у зялёных цішотках у штрафной суперніка. Ну, а Ліда такі вялікі мур, нібыта ў Лідскім замку, будуе супраць Сямёнава і супраць Астраўца, і будзем мы глядзець за гэтым стандартам. Куцыпалаў, Галушка і Ёрмі у мурку. Сямёнаў каля мяча. І ідзе у нас падача на далёкую стойку, удар па варотах, але ж ідзе мяч па-за межамі створу, но прабіваў Дзяніс Хвастовіч. Менавіта той футбаліст, які гэты стандарт і зарабіў. 42-га хвіліна з вамі ідзе. І вось Астравец узгадаў, што і ён можа гуляць у атацы, можа ствараць небяспеку каля варот суперніку, але пакуль што у першым тайме ну зусім не бачым мы патэнцыял гэтай паўночна-абласной атакі. І пакуль што лідскія абаронцы ну ўсё перакрываюць, усё, што могуць, усё, што патрэбна. А астраўчане яшчэ і правілы парушаюць. І будзе у нас яшчэ адзін стандарт. Разгортваецца атака Ліды. Аут на карысць гаспадароў. І пачынаецца гульня перадачы на Даніла Куцыпалава. Спрабуе 11-й нумар працягнуць атаку сваёй каманды, але вымушаны Манаева знаходзіць перадачай. Лазараў. Раджабаў. Моцна наперад гуляе, знаходзіць Бурноса. Бурнос зноў жа спрабуе штрафную ўвайсці. Бурнос і спатыкнуўся ад мяч. Нападаючы Ліды, парушэнне правілаў з боку гаспадароў штрафной супернікаў. І зноў жа Роман Грыбоўскі у нас у цэнтры эпізода. Але ж у цэнтры эпізода са знакам мінус знаходзіцца гэты форвард. І мы нагадуем, што ў Романа Грыбоўскага ўжо ёсць жоўтая картка. Ну а тым часам Тіта Арджа Ёрмі сустракаецца з мячом, на Карповіча гуляе. Карповіч не вельмі ўдалая перадача, і Вадзім Дак выпускае мяч па-за межы поля. Аут на карысць Ліды, зноў жа Карповіч. І перахапілі мяч футбалісты Астраўца на некалькі секунд, але лічане зноў жа за яго чапляюцца. Гэта Куцыпалаў гуляе на Раджабава. Раджабаў наперад. Не вельмі ўдалы закід, але падбор за Яўгенам Карповічам. Перахоп ад Астраўца мы з вами пабачылі. Разганяецца атака зялёна-белых і выходзіць мяч па-за межы поля. Дэманструе Тіта Арджа Ёрмі, што ад суперніка ён пайшоў, але ж бачыў усё асістэнт рэферы, і гэта у нас з вами аут на карысць Астраўца.
44-я хвилина. Хутка у нас распачнецца апошняя у першым тайме хвіліна асноўнага часу. Ну а тым часам Толкачоў спрабаваў знайсці пазіцыю для удара, не атрымалася. Сямёнова да перадачу партнёра, удар па воротах і літаральна сантыметраў астраўцу не хапае для таго, каб зраўняць лік у гэтым супрацьстаянні. Вось так на пачатку апошняй хвіліны асноўнага часу прачынаюцца госці дэманструюць сваю моц у атацы, і будзем глядзець мы за тым, як Яўген Грэмза будзе мяч уводзіць у гульню з-па-за межаў поля. Барацьба за гэты мяч, якую выйграе Астравец, але ж не паспявае да мяча, да гэтага закіда. Владзіслаў Яцкевіч. Моцны закід ад Грэмзы ў бок Куцыпалава. Спрабуе таго перагуляць. Толкачоў, яго гэта атрымліваецца, а Сямёнаў яшчэ і аут для сваёй каманды зарабляе. Укідвае на Хвастовіча. Хвастовіч, але ж пад ціскам двух супернікаў не здолеў Дзяніс падаць. І на гэтым справа першага тайму у нас сканчваецца. Дзякуючы голу Яўгена Карповіча на 25-й хвіліне ліда у нас наперадзе 1-0. 15 хвілін адпачнуць каманды, адпачнем мы, адпачнуць арбітры. І вы, шаноўнае гаспадарства, наліце сабе свежай гарбаты, вазьміце ежу, а магчыма, перамясціцеся з ложка на канапу і працягвайце сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на стадыён старт у Лідзе пад такі вось мясцовы саундтрэк, каб сачыць за падзеямі другога тайма матча Ліды і Астраўца. 1-0 пасля першай паловы наперадзе гаспадары, дзякуючы голу Яўгена Карповіча пасля вуглавога. Нешта зараз галкіпер Астраўца Артём Белы тлумачыў Віталю Полтаржыцкаму, арбітру сённяшняй сустрэчы. Ну а мы хутка будзем пачынаць. Рыхтуюцца ў нас каманды, бачым, што ніводнай замены ў перапынку не адбылося, і таму можам мы сачыць за падзеямі сустрэчы, не адыходзячы ад стартавых складаў. Пра них пачнем гаворку, пачнем з гасцей. Футбольны клуб Астравец. Як і ў першай палове, галкіпер Артём Белы, нумар 1 на яго цішотцы. У полі абарона трэці нумар Вадзім Дак, 20-й Герман Жырнасек, 23-й Юрый Воловік, 19-й Александр Конеў. Вось такая чацвёрка, над імі апорны паўабаронца Александр Бакіноўскі, 8-й нумар на яго цішотцы. Над ім чацвёрка Дзяніс Хвастовіч, 9-й, капітан каманды Ягор Сямёнаў, 10-й нумар на яго цішотцы, Іван Таўкачоў, 15-й, Ясін Бара, нумар 11. Момант у Ліды у нас узнікае на самым пачатку тайма нумар 2. І адзіны нападаючы ў складзе Астраўца сёння гэта Уладзіслаў Яцкевіч, нумар 29. Юрый Каратай, галоўны трэнер, чалавек не чужы для Ліды, не чужы для лідскага футбола. І мы хутенька будем звяртацца да склада гаспадароў, паглядзім за іх атакай, скідка ад Бурноса, і перарываюць гэтую скідку абаронца Астраўца. Ляціць Іван Таўкачоў наперад, спрабуе перагнаць ён Азама Раджабова, але не атрымліваецца. Што тычыцца Ліды, Яўген Грэмза, 25-й нумар, сёння абараняе вароты гэтай каманды. Абарона 7-й Азам Раджабаў, 3-й Антон Лазараў, 22-й Владзімир Манаев і 8-й нумар Арсеній Галушка ляжыць на газоне Тіта Арджэй Йормі. Над імі пара апорных паўабаронцаў Марат Васількевіч, Яўген Карповіч, 17-й, 13-й нумары адпаведна. Далей тройка Даніл Куцыпалаў, нумар 11, Тіта Арджэй Йормі, нумар 23, і Александр Бурнос, нумар 21. І адзіны нападаючы Роман Гарыбоўскі сёння дзейнічае пад нумарам 9. Алексей Дабравольскі, галоўны трэнер футбольнага клуба Ліда. І засталося нам прадставіць толькі судзейскую брыгаду, але гэта мы зробім пасля стандарта, які будзе выконваць Даніл Куцыпалаў. Падачу ў штрафную адбіваецца Астравец, гучыць свісток рэферы, парушаюць правілы лідчане на палове поля суперніка. Віталь Полтаржыцкі, прадстаўнік горада Чэрвень з Мінскай вобласці, галоўны арбітр сённяшняй сустрэчы. Дапамагаюць яму прадстаўнікі гомельскага рэгіёна. Андрэй Пугач прадстаўляе Хойнікі, Андрэй Садлоўскі прадстаўляе вобласны цэнтр, і чацвёрты арбітр Александр Александрович, ён прадстаўляе горад Ліда. Інспектор матча Дмітрый Доля, горад Гродна, наш славуты арбітр, многа адпрацаваўшы у вышэйшай лізе, але ж памятаем мы сканчэнне яго кар'еры, калі падчас проста футбольнага матча стала дрэнна Дмітрыю Долі, вымушаныя былі уключацца ў гульню медыкі, нават хуткая дапамога, але прыйшоў у сябе арбітр і вырашыў, што трэба сканчваць. Перайшоў на пасаду інспектара і прыносіць плён нашаму футболу па гэты час. Вось такая у нас афіцыйная частка нашай гульні, наш пратакол. Тым часам Грыбоўскі мячом валодае, дае перадачу на партнёра. Прастрэл і Галушка, як зараз не забівае. Што робіць у сваіх валоданнях Артём Белы, просто з вугла выцягвае гэты мяч. Бачым мы прастрэл. Галушка пяткай спрабаваў згуляць, і, дарэчы, гэтую атаку зрабілі два номінальных абаронцы, Владзімир Манаев і Арсеній Галушка. Але ж Артём Белы, як у свае лепшыя лідскія часы, ратуе каманду, але сёння ён бароніць колеры ўжо гасцей.
2 сезоны ў лідзе, як мы уже казалі, правёў гэты галкіпер, другі сезон праводзіць у Астраўцы. І тым часам Александр Бакіноўскі гуляе на Івана Таўкачова, Таўкачоў на дрыблінгу суперніка прыбірае, гуляе наперад, але ж Яцкевіч да мяча не паспявае, Грэмза выносіць мяч наперад, Жарнасек надзейна дзейнічае. Уключыўся там і Конеў працягнуў на Таўкачова, Таўкачоў, але ж прайграе барацьбу Марату Васількевічу. І зараз без парушэння правіл адпраўляюць мяч па-за межы поля футбалісты Ліды яшчэ і ад суперніка. 2 мячы на полі, таму трэба перапачаць нашу сустрэчу гэтым аутам. І што тычыцца падзей сённяшняга гульнявога дня, то распачаўся і апошні яго матч у Магілёве, дзе мясцовы Дняпро прымае Асіповічы. Тым часам Ясін Бара паскараецца, захоўвае мяч, здавалася б у гульні, але ж усё ж такі удар ад варот Яўгена Грэмзы не атрымалася у Ясіна ўсё ж такі гэтую атаку давяршыць падачай. Лакаматыў і Вална скончылі 3-3, Слонім і Гомель 2 1-0, ну а Ворша з тым жа лікам перамагла Мінск 2. Вось такія падзеі у нас сённяшняга гульнявога дня. Пакуль што Ліда выйграе на родным стадыёне у Астраўца 1-0 і будзем глядзець за падзеямі тайма нумар 2. Ну, пакуль, ведаеце, па пачатку другой паловы сустрэчы можам мы сказаць, што як мінімум будзе весялей. Такое пачуццё, што ўключаецца ў гульню і Астравец, бо ў першым тайме намнога часцей мы бачылі атакуючы намаганні Ліды. Усё ж такі першы хатні матч, усё ж такі трэба адгуляцца за крыўдную паразу ў Пінску, і плюс вышэйшае кіраўніцтва раёна сёння прысутнічае на гульні, прысутнічае нават кіраўнік лідскага райвыканкаму, ён адкрываў сённяшні матч, ну і таму футбалістам, трэнерам хочацца паказаць сябе перад не толькі мясцовымі заўзятарамі, але і перад мясцовай адміністрацыяй. Яцкевіч на Сямёнова, Сямёнов працягвае на Таўкачова, той прабівае, але прабівае нібыта Вінісіус пенальці ў матчы з Атлетыка у нядаўнім матчы Лігі чэмпіёнаў, і занадта высока на гэты мяч ідзе. І у нас Яўген Грэмза рыхтуецца выканаць стандарт ад сваіх варот. І ведаеце, такое пачуццё, што па першых 5-6 хвілінах другога тайма можам мы сказаць, што забірае сабе ініцыятыву ўсё ж такі нават Астравец. Памылковая перадача пяткай, Галушка мяч падбірае, адразу адпраўляе ў бок Грыбоўскага, не праходзіць, зноў жа Галушка на падборы. Збіваюць зноў Куцыпалава, і гэта парушэнне правілаў, небяспечнейшы стандарт. І чуем мы падтрымку Ліда, таксама ўключаецца і фан-сектар Астраўца. І цікава глядзець за футболам менавіта ў такім антуражы. Ёсць у нас пэўная колькасць заўзятараў, не будзем мы яе падлічваць, усё ж такі зробяць гэта афіцыйныя асобы, і потым нам прадэманструюць лічбу. Ну а тым часам рыхтуецца у нас стандарт каля варот Астраўца, і заўважаем прыкладна тую ж сітуацыю, што і ў першым тайме некалькі футбалістаў Ліды падыходзяць да галкіпера супернікаў, перакрываюць яму магчымасць дакладна бачыць мурок, і гэта вось такая футбольная хітрасць. Рыхтуецца у нас Ліда выканаць гэты стандарт. Ідзе мяч літаральна на сантыметры вышэй за створ, і Артём Белы будзе распачынаць атаку сваёй каманды ад сваіх варот. Ліда адразу ў прэсінг уключаецца, Бара перахапляе яго мяч Йормі. Йормі адгуляўся з партнёрам, зноў жа Йормі з мячом, перадача ў бок Бурноса занадта моцна, і Ясін Бара вымушаны выбіваць мяч па-за межы поля.
пакуль што ну не зусім увайшоў у гульню. Спачатку не паспеў да мяча каля варот суперніка, цяпер двойчы памыліўся каля сваіх. І, магчыма, менавіта Ясін Бара, першы кандыдат у складзе Астраўца на замену. Ёсць тут Ілля Бондаренко, той жа малады нападаючы з сістэмы Мінска. Ёсць і Максім Лотыш, які можа і ўмее забіваць у вароты Ліды. Ну, а мы хутенька прабяжымся па лаўках запасных, паглядзім за выхадам Астраўца з абароны. Вось зараз Ясін Бара, такое пачуццё, выпраўляецца за ўсе памылкі, якія дапусціў. Так, мяч прапусціў праз сябе, прыкрыў суперніка. Сямёнаў захоўвае мяч для каманды, аддае на Бакіноўскага. Бакіноўскі спрабаваў прабіць, але ж адскок трапіў яму ў руку. А мы хутенька прабяжымся па лаўках запасных. Што тычыцца Ліды, два галкіперы, Алексей Васильев і Ілля Грэмза. З палявых футбалістаў у запасе другі нумар Ягор Кананшук, чацвёрты Мікіта Карпук, пяты Мікіта Тарбякоў, 10 Мікіта Шепет, 14 Дзяніс Хадыка, 19 Руслан Аскераў і нумар 20 Мікіта Таргашоў. Што тычыцца Астраўца, запасны галкіпер Вадзім Юхновіч, 99 нумар на яго цішоцы. З палявых футбалістаў могуць з'явіцца чацвёрты Ягор Шашко, пяты Владзіслаў Шумілаў, сёмы Михась Пилипенко, 12 Микита Качур, 17 Степан Гуманов, 18 Глеб Скрипник, 21 Максим Лотыш, 22 Ілля Бондаренко і нумар 77 Артём Трацяк. Вось такі запас у Астраўца. Ну а мы будзем назіраць за яшчэ адным стандартам каля ворот гасцей. Зноў жа штрафны на карысць Ліды. Падача на далёкую стойку і залятае мяч у вароты белага. Гэта 2-0 на карысць гаспадароў. Вось так двойчы стандартамі карыстаецца Ліда. Ну а абаронцы Астраўца двойчы не даглядзелі за супернікамі. Паглядзім паўтор эпізода. Падача на далёкую стойку. І згубілі там Владзіміра Манаева, які перагуляў галкіпера. 2-0 на карысць Ліды. Карповіч і Манаев адзначаюцца забітымі галамі. І будем глядзець за тым, ці здолее Астравец перавярнуць ход гэтага матча. Рыхтуемся пачынаць з цэнтру поля. Робіць гэта Владзіслаў Яцкевіч. І вось так усё занадта проста ў Ліды. Стандарт, знайсці брэш у абароне і забіць. Збіваюць з ног гульца Астраўца, футбалісты Ліды, але ж Манаев памыляецца ў перадачы. Сямёнаў на Хвастовіча гуляе. Хвастовіч спрабуе выйсці на ударную пазіцыю, збіваюць яго супернікі. І Яўген Грэмза мяч у рукі забірае. Йормі. Перадача на Куцыпалова. Куцыпалаў мяч прытрымаў, аддаў на Манаева. Той далей на край, дзе знаходзіцца Азам Раджабаў. Лазараў. Моцная перадача наперад, але ж там галушку перакрывае Герман Жырнасек. І валодаюць мячом лічане. Нікуды ім ужо спяшацца не трэба. Сваю праграму мінімум каманда Алексея Добравольскага ўжо выканала. Адпраўляецца мяч наперад, але ж Владзіслаў Яцкевіч у становішчы па-за гульнёй знаходзіцца. І будзе Ліда выконваць стандарт. Адкрываецца лік у нас, дарэчы, і у дэрбі Магілёўскай вобласці. Дняпро там выходзіць наперад. А мы будзем глядзець за тым, як ужо Астравец распачынае гульню ад сваіх варот. Занадта моцны стандарт атрымаўся ў Ліды і пайшоў мяч па-за межы поля. Хвастовіч велізарную дыру на лідскіх пабудовах знайшлі футбалісты Астраўца. Сямёнаў, перадача, яшчэ адзін пас, Бара! Удар па варотах, але не атрымалася ў Ясіна з лёту дакладна прабіць. І у нас з вами удар ад ворот.
Євген Гремза буде його виконувати. А тим часом іде у нас 60-та хвилина. Моцная передача наперед. От голкипера выигрывает поветра футболисты Остраўца. Олеж, неудалая передача. Галушка на подборы. Галушка на Грыбовскага гуляе. Далей спрабуе Роман знайсці варыянты наперадзе, але вымушаны ён адгуляцца на свайго ж абаронцу Лазараў. Перавод на Манаева. Зноў жа расійскі абаронца Ліды мячом валодае, дае на Раджабова, зноў Лазараў. Яцкевіч у прэсінг уключаецца. І будзем глядзець мы за яшчэ адной атакай Ліды. Грыбоўскі, перавод на Йормі. Ціта з мячом. Аддаў на Куцыпалова, зноў жа Ціта. Добрая перадача і 3-0! Робіцца лік у нашым матчы, зноў жа прапускае Астравец. Атакавала Ліда, і ўсё ж такі атакавала. 3-0 у нашым матчы, і будзем разбіраць гэты эпізод. Грыбоўскі аддаваў перадачу, а забіў мяч Александр Бурнос. Просто протыкнуў ён міма галкіпера, які выходзіў на гэты мяч. 3-0 і ну зусім нешта рассыпалася абарона Астраўца. 3-0 у нашым матчы. І гаспадары поля сапраўды дэманструюць свае, скажем так, амбіцыі. Ліда ўсё ж таки з'яўляецца у нас адным з фаварытаў нашай першай лігі. Вось зараз яны дэманструюць тое, што гатовыя весці барацьбу за самыя высокія месцы. І Ліда сёння, калі не адбудзецца нічога экстраардынарнага, набярэ свае першыя пункты у гэтым чэмпіянаце. Але ж будзем глядзець гульню да сканчэння. Усё мы добра ведаем, што футбол можа перавярнуцца літаральна за секунды, літаральна за хвіліны. Узгадаем, напрыклад, матч МЛ і Арсенала у вышэйшым дывізіёне, калі літаральна за хвіліну букмекеры здолелі сысці з ліку 0-2, зраўняць лічбы ў супрацьстаянні. А у нас тым часам свісток арбітра, і становішча па-за гульнёй было зафіксаванае. Рыхтуецца першая замена, дарэчы, у складзе Астраўца. Падыходзіў Олег Шкабара, адзін з асістэнтаў Юрыя Каратая, да 4-го арбітра, і паведаміў, што новы футбаліст з'явіцца ў нас на полі. Гэта Міхась Піліпенка, былы капітан моладзевай каманды маскоўскага Спартака, які потым гуляў за футбольны клуб Цвер з 4-го расійскага дывізіёна, ну а цяпер далучыўся да Астраўца. Яцкевіч тым часам захаваў мяч для каманды. Хвастовіч і нават вуглавы не быў зароблены ў гэтым эпізодзе. Выносяць лічане мяч са сваёй штрафной. Валовік адгуляўся на партнёра. Бара з мячом сустракаецца, спрабуе суперніка прыбраць, прастрэльвае, але галкіпер перарывае гэты нібыта пас, нібыта удар. І вось такая небяспека ў нас узнікае каля варот Ліды. Адбіваюцца лічане ад гэтай атакі, але ж падбор за Юрыем Валовікам. Так, гуляе на белага. Далей перадача на Жарнасека. Паскараецца малады абаронца. І, дарэчы, зазначым мы, што сёння ў складзе Астраўца таксама няма Дмітрыя Тураўца, таксама прадстаўніка лініі абароны. Вось Міхась Піліпенка у нас падыходзіць да арбітра, які правядзе патрэбны агляд. Но пакуль Цітарджа Йормі у нас уж падае ў штрафную, але Арцём Белы мяч у рукі забірае. Адпраўляе галкіпер далей перадачу на бліжэйшых сваіх партнёраў. Быў гэта Дзяніс Хвастовіч. Хвастовіч на Сямёнова. Сямёнов бяжыць наперад. Разрыў вялікі ў пабудовах Ліды. Перадача ад Сямёнова ў бок Яцкевіч. Яцкевіч прабівае, але Грэмза здолеў гэты мяч у рукі забраць.
І вось Міхась Піліпенка у нас рыхтуецца з'явіцца на полі і памяняе ён, не магу я пабачыць, каго і калі. Паглядзіце, що таки Александра Бакіноўскага мяняе расійскі паўабаронца. Магчыма, перабудуецца Астравец на гульню 4-5-1 без яскравага апорнага паўабаронцы, але будзем глядзець. Можна прачытаць схему Астраўца і як 4-3-3, але ж выхад Міхася Піліпенка, ведаючы яго якасці па моладзевых расійскіх чэмпіянатах, гэта ў першую чаргу узмацнення ў атакуючых пабудовах, гэта ў першую чаргу спроба знаходзіць вось гэтыя прабелы ў абароне Ліды. І будзем глядзець за тым, што атрымаецца з гэтай замены. Літаральна некалькі дзён таму гэтага хлопца падпісалі, а цяпер ён адразу першым жа сваім матчы дэбютуе за Астравец. Так. Гуляе на белага. Белы выходзіць са сваёй штрафной. Зноў жа Дак. І ведаеце, такое пачуццё сёння нібыта злы гумар. Каляндар гуляе за Астраўцом. Усё ж такі першы матч быў каманды супраць Мінска 2. І з 4 удараў у створ Астравец здолеў забіць 4. Ну а тым часам чацвёрты забівае Ліда. Гэта зноў жа Александр Бурнос з перадачы Ціта Арджэй Йормі. Выйшаў 1-1 з белым і галкіпера перагуляў. 4-0 у нас з вами. Йормі добра вывеў нападаючага на рандеву. Ну а Бурносу заставалася толькі адправіць мяч міма галкіпера, які ўсё дакладна рабіў. Ну а тым часам першая замена ў складзе Астраўца, першая замена ў нашым матчы агулам. Александр Бакіноўскі ідзе адпачываць замест яго Міхась Піліпенка. Вось так 4 разы Ліда забівае ў вароты супернікаў. І будзем сачыць мы за тым, што будзе адбывацца далей. Але ж у Астраўца ўсё менш і менш часу. 67-я хвіліна і 4-0 за 25 хвілін адгуляць усё ж такі вельмі складана. Піліпенка ўжо зрабіў сваё першае крананне. Йормі перахапіў мяч Хвастовіч, і бачым мы, што Дзяніс змясціўся у нас на пазіцыю апорніка. Захоўваецца гэта пабудова 4-1-4-1. Таўкачоў супраць Раджабова, але ж не дайшоў мяч да Ясіна Бара, перарваў гэту перадачу Яўген Грэмза. І у нас з вами галкіпер Ліды будзе мяч уводзіць у гульню. Нікуды ён не спяшаецца, а тым часам Ліда рыхтуе сваю першую замену. Мікіта Карпук з'явіцца на футбольным полі. І супраць Бурноса правілы парушае Вадзім Дак. Гэта стандарт на карысць Астраўца. І будзе яго выконваць Даніл Куцыпалаў. Ну а пакуль што два новых футбаліста у нас з'яўляецца на броўцы ў складзе Ліды. Яшчэ і Мікіта Шэле. Яшчэ Мікіта Шэпет з'явіцца на полі. І вось так расійскі і беларускі футбаліст выйдуць у нас зараз у складзе Ліды. Паглядзім, як гэтыя замены паўплываюць на сітуацыю на полі. Пойдзе адпачываць Роман Грыбоўскі. Бачу я табло чацвёртага арбітра. Ну а замест каго выйдзе Мікіта Карпук, пабачым мы ўжо падчас саміх замен. Галушка наперад гуляў, не прайшла перадача. І зноў жа Ліда зарабляе стандартную сваю карысць. Гэта аут. Краем поля спрабуюць прарвацца лічане, але Александра Бурноса спыняе апанент. Шэпет Грыбоўскі, першая замена. І будзем глядзець, замест каго выйдзе Мікіта Карпук. Ну, Карпук замяняе у нас Даніла Куцыпалава, ключавога футбаліста ў цэнтры поля.
І паглядзім, як гэтыя замены скажуцца на гульнявых пабудовах Ліды. Карпук Никита. Сыходзяць абодва футбалісты Ліды. Па-за межы поля добрую гульні правялі што Грыбоўскі, што Куцапалаў. І яны сталі аднымі з фактараў вось такога перавесу сваёй каманды над Астраўцом. Грыбоўскі вельмі вялікую працу зрабіў у атацы. Так, не здолеў сёння адзначыцца забітым голам, але ж і на краях паспяваў, і ў цэнтры, і адцягваў увагу абаронцаў. Ну, а што тычыцца Куцапалава і небяспечныя стандарты, і дзеянні ў цэнтры поля, усё ў яго сёння было. Толкачоў. Тым часам мяч прытрымлівае, дае партнёру. Спрабуе Астравец нешта стварыць каля варот супернікаў, не атрымліваецца. Так. Жарнасек. Моцная перадача наперад. Яцкевіч. Удар па воротах, але ўжо праз парушэнне правіла выходзіў на ударную пазіцыю Уладзіслаў, і Яўген Грэмза будзе ў нас уводзіць мяч у гульню. Рыхтуецца галкіпер. Выканаць стандартнае становішча каля штрафной сваёй каманды. Вялікая група лідскіх футбалістаў ідзе на палову поля супернікаў, таму бачым мы далёкі закід, выйграе там паветра Герман Жарнасек, але сыходзіць мяч па-за межы поля. Гэта удар ад варот. І будзем сачыць мы за тым, што будзе адбывацца апошнімі хвілінамі нас на полі. Дняпро, дарэчы, другі гол забівае ў вароты супернікаў, вароты Асіповічаў, і узмацняецца ў статусе фаварыта гэтага матча. Ну, у нас тым часам ідзе ўжо 72-га хвіліна, падыходзіць яна да свайго сканчэння, і Ліда проста дэкласуе сёння Астравец 4-0. 1-0 па выніках першага тайма, яшчэ 3 дадалі у другой палове. І вось сёння для сваіх заўзятараў проста ўсё робяць лідскія футбалісты. Ну, а Астравец такое пачуццё, што сёння на гульню проста не прыехаў. Будзем глядзець далей. Ёсць яшчэ час для гасцей, каб як мінімум гол прэстыжу забіць. Ёсць час для гаспадароў, каб яшчэ парадаваць сваіх аматараў. Тым часам Васількевіч з мячом. Адгуляўся з партнёрам, зноў жа перадача на Васількевіча, той захоўвае мяч у гульні, але ж астравецкія абаронцы выбіваюць яго са штрафной. Галушка на падборы, няўдала дзейнічае Сямёнаў. Сямёнаў, перавод на Піліпенку, Міхась паскараецца, дае перадачу на Бара. Трымае мяч Ясін. Прыбірае апанента, спрабуе прабіць, і Галушка блакуе гэта намаганне. Яшчэ і перахапляе мяч у 11-га нумара Астраўца. Зноў жа Сямёнаў, Бара выходзіць на рандеву з галкіперам, але ж становішча па-за гульнёй фіксуе асістэнт рэферы. І гэтая атака сканчваецца нічым. Рыхтуецца Яўген Грэмза мяч увесці ў гульню. І будзем глядзець мы за стандартным становішчам. Актыўна выйшаў малады расійскі паўабаронца, уключаецца ён у гульнявыя эпізоды. Ну а тым часам Артём Белы з мячом. Шукае ён варыянт для перадачы, і, магчыма, ўжо хутка для яго, як і для усіх іншых галкіпераў, жыццё стане больш складаным, бо ідзе тэст у сусветным футболе. Правіла 8 секунд
І за гэтую планку не здолее голкипер трымаць мяч. Ясин Бара заступае месца Максиму Лодышу. Игрок под номером 20. Замена ў складзе астраўца. І будзем глядзець за тым, як Лодыш себе праявіць. Бара паспяваў і памыляцца, і рабіць прыгожае дзеянне. Таму такі вось недакладны матч. Матч вельмі супярэчлівы для 11-го нумара астраўца. Ну а тым часам астраўчане мяч адпраўляюць наперад і забіваюць. Усё ж таки гол прэстыжа. 4-1 становіцца ў нас лік. І такое пачуццё, што можа астравец зараз прачнуцца. Яшчэ ёсць час, ёсць у нас як мінімум 15 хвілін. Добрая падача са штрафнога. Яцкевіч мяч прыняў, прабіў і памыліўся Яўген Грэмза. Не чакаў ён такога удара ад нападаючага астраўца. Удара нізам. Вось Ліда усё ж таки прапускае. Усё ж таки адбываецца у нас гісторыя. У першы раз у гісторыі супрацьстаяння Ліда і астравец забіваюць у вароты 1-1. Ніводнага матча не было, калі абедзве каманды забівалі у гэтым супрацьстаянні. І вось зараз сёння астравец і Ліда ўсё ж таки прабіваюць гэты пункт, абедзве заб'юць. Паглядзім, як скажацца гэты гол на камандах. Асабліва паглядзім, як гэты гол скажацца на астраўцы. Магчыма, псіхалагічна зараз мяч на палове поля каманды Юрыя Каратая. І калі хочуць астраўчане нешта ўсё ж таки выцягнуць з гэтай багны, то трэба забіваць яшчэ, прычым забіваць як мага хутчэй. Але пакуль што ў нас стандарт на карысць Ліды. Вялікая колькасць футбалістаў абедзвюх каманд у штрафной. І Галушка пайшоў гэты штрафны выконваць. І Арсеній у нас застаецца адзіным выканаўцам стандартаў. Ліда забіў номер 22 Манаев Владимир. З сыходам Даніла Куцыпалова. Падача у штрафную. Адбіваюцца астраўчане. Вуглавы на карысць Ліды мы з вами пабачым. І зноў жа Галушка ідзе выконваць гэты стандарт. Ну а што тычыцца гола астраўца, аб'явілі, што ўсё ж таки ў свае вароты Уладзімір Манаев мяч адправіў. Вось так, спачатку забіў ён у чужыя, потым забіў яшчэ і ў свае. Ну а пакуль што ў нас падача ў штрафную астраўца. На падборы здавалася б Ліда, але Яцкевіч дапрацоўвае эпізод да сканчэння, дае перадачу на партнёра. Таўкачоў паскараецца. Таўкачоў спрабуе пракінуць мяч праз Ёрмі, не атрымліваецца гэтага зрабіць. І Грэмза зараз сустракаецца з мячом. Нікуды не спяшаецца галкіпер, разумее ён, што час гуляе зараз на Ліду. 78-я хвіліна. І аут на карысць астраўца у нас з вами. Адпраўляецца мяч на Івана Таўкачова. Зноў жа аут. Азам Раджабов выбівае гэты мяч па-за межы поля. І будзем глядзець мы за яшчэ адным стандартам. Астравец спрабуе знайсці падыход да варот суперніку. Адбіваецца Ліда. І спрабуюць зараз гаспадары поля ў сваю контратаку перайсці. Але ж не атрымліваецца. Зноў жа астравец на мячы. Зноў жа спроба разгарнуць атаку. Мяч у штрафной і забірае яго Грэмза ў рукі. Надзейна дзейнічае галкіпер астраўца. Таксама надзейна дзейнічаюць абаронцы. І будем глядзець за тым, як Яўген Грэмза будзе мяч уводзіць у гульню. Яшчэ одна атака Ліды. Спроба хутка яе разгарнуць, сканчваецца парушэннем правілаў. І парушае зараз Мікіта Шэпет, футбаліст, які выйшаў на замену.
Воловик. На белага гуляе Юры. Артём далей. Знаходзіць перадача Германа Жарнасека. Жарнасек моцна наперад, але ж недакладнай. Была гэта перадача ў бок Івана Толкачова. І Ліда зноў жа свой шанец на контратаку атрымлівае. Доходзіць да зоны магчымай падачы футбалісты Ліды і адкатваюцца назад. Раджабаў. Перадача на партнёра. Закід у штрафную, белы мяч у рукі забірае. Трэба Артёму спяшацца, адпраўляць мяч у гульню. Робіць ён гэта праз Міхася Піліпенка, калі не памыляюся. І недакладная перадача расіяніна зноў жа прыводзіць да контрвыпаду лічан. Хутчэй за ўсё, Астравец ужо вельмі пачынае спяшацца у гэтых перадачах, у гэтых выхадах. Ну а тым часам Йормі зноў жа спрабуе стварыць небяспеку. Велізарнай праблемай ліберыец стаў для абаронцаў Астраўца. І зноў жа у нас Ліда. Валодае мячом, дайшоў ён да галкіпера. Манаеў, футбаліст, які сёння паспеў забіць і ў тыя, і ў іншыя вароты. Лазараў адпасаваў на Раджабова зноў жа Лазараў. Грэмза. Манаеў. І ўсё, атрымае мяч Ліда, проста не выпускаючы суперніка да гэтага мяча і спрабуючы ўжо, магчыма, утрымаць лік супрацьстаяння. Тым часам паназіраем мы за падзеямі, якія адбываюцца ў паралельным матчы. Дняпро вядзе 2-0 і ўсё як і было. Ну а ў вышэйшай лізе Віцебска, прычым у меншасці, з тым жа лікам 2-0 перамагае Новаполацкі Нафтан. Застаецца у нас яшчэ адна сустрэча вышэйшай лігі, якая зацікавіць 100% заўзятараў з Гродзенскай вобласці, якіх большасць на нашай сённяшняй трансляцыі. Гэта супрацьстаянне мінскага Дынама і Гродзенскага Нёмана. Цэнтральны матч тура чакаецца на стадыёне Дынама. І будзем глядзець за гэтым супрацьстаяннем мы на нашым тэлебачанні. Далей працягваем мы сачыць за Йормі, які аддае перадачу на Галушка. Зноў жа Йормі. Воловик выйграў барацьбу ліберыйца, скінуў на партнёра, Сямёнаў на Жарнасека. Жарнасек спрабуе знайсці аднаго са сваіх партнёраў наперадзе, але Іван Толкачоў ужо не спяшаўся да гэтага мяча. Падвойная замена ў складзе Ліды. Руслан Аскераў і Ягор Кананчук з'явяцца на полі. Кананчук цэнтральны абаронца, Аскераў гулец цэнтру, але паўабароны. І будзем глядзець, каго яны памяняюць. Але будзе гэта ў наступнай паўзе, пакуль што Ліда будзе выконваць аут. 83-я хвіліна у нас падыходзіць да сканчэння. Ліда выйграе ў Астраўца 4-1. І выходзіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць Астраўца. Распачалі гульню зялёна-белыя, але ж не атрымалася у іх штосьці зрабіць гэтага стандарта. Яшчэ адна атака Ліды перарываецца выхадам мяча па-за межы поля, яшчэ і парушаюць правілы футбалісты Астраўца. Александр Бурнос ідзе адпачываць, замест яго з'яўляецца Ягор Кананчук, і гэта спроба Алексея Добравольскага не дапусціць канцоўкі з вялікімі нервамі. Ну а цяпер паглядзім, замест каго з'явіцца ў нас на полі Руслан Аскераў. Камандзе Ліда замена. І Руслан Аскераў мяняе нас Антона Лазарова. Хутчэй за ўсё Кананчук зойме месца трэцяга нумара. Ну а Аскераў пойдзе у нас дзейнічаць бліжэй да атакі. Але бачым, што Кананчук адразу бяжыць у штрафную.
магчыма, пад гэты стандарт усё ж такі вялікага росту футболіст. Вместо игрока номер 3 Лазарев Антон выходит номер 19 Аксеров Руслан. І рыхтуецца у нас падача, скидка ў бок Руслана Аскерова. І яшчэ одна замена ў складзе Астраўца, Ілля Бондаренко з'явіцца у нас на футбольным полі. Хутчэй за ўсё, гэта опцыя замены Владислава Яцкевича. А у нас тым часам удар ад ворот. Белы праз бліжэйшага абаронцу распачынае, Сямёнаў. І вось праз такі варыянт. Перадач выходзіць Астравец з-пад прэсінга, закід у бок Яцкевича, кладуць нападаючага проста на лопаткі. І у нас замена. І ўсё ж такі не. Ўсё ж такі Александра Конева мяняе Ілля Бондаренко. Перабудуецца Астравец на гульню з двума форвардамі. І паглядзім, хто у нас будзе дзейнічаць на пазіцыі крайняга абаронца. Але ж усё ж такі бачым мы, што памыліўся чацвёрты арбітр і здымае з гульні Юры Карата Івана Толкачова, 15-га нумара. І з'яўляецца на полі Ілля Бондаренко. Атрымлівае малады нападаючы свае некалькі хвілін у сённяшнім матчы і паглядзім, як ён імі скарыстаецца. Сямёнаў тым часам падае на далёкую стойку, пролятаюць мяч. Праз мяч усе футбалісты і забірае яго ў рукі Грэмза. Тым часам Ліда у сваёй атацы знаходзіцца. Перадача наперад, Аскераў там за мяч зачапіўся пры дапамозе Шэпета. І будзем глядзець мы за магчымай падачай. Яшчэ адна замена ў складзе Ліды. Дзяніс Хадыка з'явіцца на футбольным полі. Тым часам Аскераў мяч прытрымаў, прыбраў суперніка, здолеў даць перадачу. Удар па воротах, дабіванне! Прычым дабіванне было па-за межамі створу ад футбаліста Астраўца, каб выратаваць гэты эпізод. І у нас з вами яшчэ адзін вуглавы. Можам мы фіксаваць тое, што Ліда ў сённяшнім матчы перамагае. І прычым, што цікава, Астравец падраўнівае розніцу забітых прапушчаных. У апошнім матчы Мінск-2 яны перамаглі 4-1, сёння 1-4 прайграюць і пакуль што 5-5 розніца галоў. У Ліды 3 пункты, розніца забітых прапушчаных 6-4. І з'яўляецца на полі Дзяніс Хадыка замест Ціта Арджэйёрмі, які сёння, калі не ўлічваць 2 галы Александра Бурноса, можа называцца лепшым гульцом матча. Проста ўсё рабіў для партнёраў гэты ліберыйскі вінгер. Проста кашмарам ён стаў для Астраўца. І на 88-й хвіліне Ціта Арджэйёрмі ідзе адпачываць. Вось так ён вітаецца з Алексеем Добравольскім. Проста шчаслівы малады чалавек і прыемна бачыць такія вось эмоцыі у футбалістаў. Піліпенка не зачапіўся за мяч, атрымаў спіну, але Астравец працягвае сваю атаку. Не атрымалася зараз і у Бондаренка за мяч зачапіцца. Валовік гуляе на Бондаренку. Бондаренко далей наперад. Зноў жа Піліпенку прытрымліваюць, але ўсё ў межах правілаў. Аскераў. І гучыць свісток Віталя Палтаржыцкага. І чуем мы падказку Артёма Белага здвигацца абароне назад. Ну а лічане ў сваёй атацы рушаць наперад. Нібы дружына сярэднявечная, якая выходзіць з лідскага замка на сваіх ворагаў і проста не спыняецца сёння. Гаспадары поля увесь матч ціснуць, увесь матч бягуць у прэсінг. Ну, а Астравец сёння проста згубіўся на полі. І ў нас яшчэ адно парушэнне правілаў. Ягор Сямёнаў парушае, і такое пачуццё, што камусьці са сваіх партнёраў спрабуе штосьці распавесці. І распачынаецца ў нас у Лідзе з канцом матча яшчэ і снег.
Рыхтуецца падача са стандарта ад Ліды. Галушка у нас каля мяча таксама знаходзіцца і Марат Васількевіч. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам на апошняй хвіліне асноўнага часу. Тайма нумар 2 Васількевіч як прабівае, але ж не трапляе ў вароты. Прыгожая спроба ад галкіпера, ад нападаючага і не забівае апорны паўабаронца Ліды ў вароты Астраўца. Пяты мяч усё ж таки. Пяты. Паспелі мы ўжо яшчэ адзін запісаць у актыў Ліды, але ж усё ж таки 4-1. 3 хвіліны дадаецца да асноўнага часу другога тайма. Ну а заўзятары паціху пачынаюць у нас сыходзіць са стадыёна. Ўсё ж таки для лідскіх заўзятараў сёння ўсё зразумела. Астравецкі фан-сектар да апошняга застаецца падтрымліваць каманду. Но у нас надвор'е вельмі моцна змяняецца, прычым бачым мы, што маладыя хлопцы з Ліды зараз займаюць месцы, каб павіншаваць сваіх любімцаў, каб атрымаць аўтографы. Тут сапраўды велізарная чарга у нас збіраецца, і прыемна бачыць такі вось заўзятарскі інтарэс на матчах першай лігі, на матчах другога памоцу нашага дывізіёна. І прыемна, што ёсць гарады тыпу Ліды, Астраўца, Барановічаў, таго ж Слоніма, дзе заўзятары, як бы не гуляла каманда, што б не адбывалася, заўсёды ходзяць на футбол і падтрымліваюць сваіх хлопцаў да апошняга. Апошнія хвіліны у нас у гэтым матчы ўжо ідуць. 92-га хвіліна распачалася. Ну а тым часам некаторыя заўзятары спрабуюць ужо адпраўляцца да сваіх аўта, да прыпынку грамадскага транспарту, каб хутчэй патрапіць дадому, каб не патрапіць у гэтую завею завіруху. І парушае правілы Руслан Аскераў. Ну не патрэбна так гуляць на апошніх хвілінах. І падыходзіць у нас да сканчэння другая з 3 дададзеных хвілін. Узмацняецца вецер, становіцца горшым надвор'е над лідскім стадыёнам «Старт». І, хутчэй за ўсё, хутка пачнецца ў нас завіруха. Ну а мы з вами будзем падводзіць вынікі гэтага матча. Ліда упэўнена перамагае сёння Астравец 4-1 на 1-0. Дзякуючы голу Яўгена Карповіча было ў тайме нумар 1. У другім тайме Владзімир Манаеў забіў у чужыя. Потым дубль дадаў Александр Бурнос, а потым той жа Владзімир Манаеў забіў яшчэ і ў свае. На гэтым, у прынцыпе, можна падводзіць ітог сустрэчы. Ліда і Астравец параўняліся па пунктах. Ліда выходзіць у турнірнай табліцы наперад дзякуючы перамозе ў асабістай сустрэчы, калі вось так лічыць, ці нават проста па алфавіце. Гульнявы дзень першай лігі працягнецца ў нас ужо заўтра. Яшчэ 4 матчы нас з вами чакаюць, і за імі вы можете пасачыць на YouTube-канале АБФМ. Тым часам будзем мы з вами развітвацца. Працаваў на гэтай гульні для вас каментатор АБФМ Іван Міцкевіч. Як заўсёды, жадаю вам, шаноўнае гаспадарства, добрага ў гэтыя няпростыя часы здароўя. Сачыце за беларускім футболам. Ну а мы будзем развітвацца. Добрых вам выходных футбольных. Да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе. Вот и все.